Прывітанне, даражэнькія, з вами зноў я Сухзміцер і 36-я частка каханка вялікай мядзведзіцы. Спачатку маленечкую абвестку зраблю. У мяне тут накрылась крыху моя апаратура, з дапамогай якой я записываў гук больш простым спосабам. Поэтому сёння нестандартны спосаб. Запцацкі замовіў з Аліэкспрэса, але калі то прыйдзе, пытанне на засыпку. На жаль, знайти запцацкі тут можна ў Батуме, але это настолькі дорага, што я не ведаю. Не маю магчымасці прям столькі за это заплаціць. Па гэтаму даўно не рабіў. Цяпер буду рабіць такім метадам. Итак, поехали. Не забывайте ставить падабайкі, писать каменты и расшарывать гэта відэа. Калі таким способом гук окажется нормальным, то значит буду далей рабіць. Итак, 36-я частка. Прыйшла вясна, знікла белая сцежка, лягла чорная, але перамытнікі мала хадзілі за граніцу. Ночы былі кароткія, дарогі вельмі цяжкія, мяжа і пагранічча добра ахоўваліся. У параўнанні з залатым сезонам зараз працавала толькі 10% перамытнікаў. Тавар за мяжу піхалі нерэгулярна, выбіралі лепшыя ночы. Амаль усе старыя групы надоўга спынілі сваю работу. У той жа час хадзілі паўстанцы, маладыя, недасведчаныя хлопцы, якія не мелі паняцця перамытніцкай працы і хадзілі на схібе ў трапіў. Вельмі часта пападаліся, аднак іх месца займалі новыя паўстанцы, якім прыходзіла ахвотка зарабіць пару рублёў на гарэлку. Разам з Кручком 5 разоў быў за мяжой. Працягвалі вадзіць фігуркі. Сябра сказаў мне, што тыя 5, каго мы перакінулі ў пачатку нашай агульнай працы, былі афіцэры. «Адкуль ты ведаеш?» – запытаўся ў яго. «Нюхам адчуваю. Я ўсялякага народу сотні перакінуў. Адразу кожнага пазнаю, што за ён». У час нашай працы на пункт прывялі 2 жанчын з 2 дзетак, ды іхняга спадарожніка, чалавека сталага веку. Мелі мы з імі шмат клопату. Жанчыны напакутваліся, а дзеці наплакаліся. Вымушаны былі рабіць днёўку ў лесе і толькі на другую ноч перайшлі мяжу. На 3-й раз перавялі ў ракаў папа з жонкай і дачкой. Яны вельмі баяліся. Поп увесь час паўтараў: «Каб, мае даражэнькія, толькі ўсё было ў парадку». «У нас заўжды ўсё ў парадку», – адказваў яму Кручок. Акрамя перакідкі фігурак, мы яшчэ займаліся перамытніцтвам. На кожным пераходзе зараблялі ад 60 до 150 рублёў золатам. Пасля вяртання з-за мяжы мы звычайна адпачывалі 2-4 дні і зноў выходзілі ў дарогу. Кручок арганізоўваў справы на пункце. Купляў тавар, а я альбо сядзеў у хаце, чакаючы яго звароту, ці бадзяўся па лясах, якія зараз, пакрыўшыся веснавым зялёным уборам, выглядалі цудоўна. Калі мы за 5-м разам прыйшлі з-за мяжы, Кручок, як звычайна, падаўся ў мястэчка, а я лёг спаць. Ні ўдзень, ні ўначы сябар не вярнуўся. Гэта мяне занепакоіла, паколькі ён абяцаў прыйсці па апоўдні таго дня. Увесь наступны дзень яго таксама не было. Я ўжо меркаваў вечарам схадзіць на пункт, каб даведацца, што з ім такое. Аднак незадоўга да змяркання прыйшоў шчур, быў страшэнна ўсхваляваны. Ніколі не бачыў яго такім узбуджаным. «Што з табой? Дзе Кручок?» – пытаюся ў яго. «З Кручком дрэнна, не ведаю, ці выжыве. Даслалі ў шпіталь, лорда арыштавалі». «За што?» «Заступіўся за Кручка. Гэты хамы, гэта гады, гэта жлабы», – праклінаў шчур. З яго адрывістага апавядання даведаўся наступнае. Учора апоўдні Кручок і лорд пайшлі выпіць у рэстаран «Гінты». З нашых хлопцаў там нікога не было. Салон запоўнілі паўстанцы. Былі п'яныя і лезлі біцца. Разам з імі піў Альфред Аленчук. Меў нейкія агульныя інтарэсы. Лорд з Кручком прыселі за бакавы столік, паўстанцы пачалі чапляцца да Кручка. Іх падбухторваў Альфред, які не забыўся, як Кручок стукнуў яму бутэлькай па галаве на вечарынцы ў Сашкі. Адзін з паўстанцаў, зусім п'яны, кінуў у твар Кручку кавалак селядца. Кручок падскочыў да яго і стукнуў кулаком.
За сябру заступіліся іншыя паўстанцы. Пачалася бойка. Біліся кулакамі, бутэлькамі, крэсламі. Паўстанцы схапіліся за ножы, павалілі Кручка на падлогу. Тады лорд, выхапіўшы рэвальвер, стрэліў некалькі разоў для спалоху. А калі паднялася паніка, пачаў крэсламі біць паўстанцаў, якія ўцякалі. Двух моцна параніў. Яго арыштавалі. Кручок меў некалькі сур'ёзных ножавых ран. Альфред жа ўцёк, як толькі пачалася бойка. Я быў страшэнна ўражаны гэтым апавяданнем. «Што ж зараз будзе?» – запытаўся у шчура. «Не ведаю, Кручок цяжка паранены. Можа, не выжыве. А лорд зараз пасядзіць і за зброю, і за пабоі». «Кепска», – прамовіў я. «Дрэнна, браце», – пацвердзіў шчур. «Цяпер за адным разам і ты, і я засталіся без працы, бо групу лорда д'яблы пабралі». Шчур не адказваў і доўга маўчаў, потым прамовіў. «Гэта яшчэ пабачым». «Што?» – не зразумеў яго адказу. Шчур тупнуў нагой, пальцы сціснуў у кулакі. «Я ім гэтага не дарую. Ніколі. І Альфрэдчыку таксама», – казаў, таймоўваючы гнеў. Замоўк і доўга нерухома глядзеў перад сабой. «Гарэлка ёсць?» – запытаўся ў мяне пазней. «Ёсць. Давай». «Гэта клерчы, гэта жлабы, гэта гады», – зноў пачаў лаяцца шчур. Я прынёс бутэльку гарэлкі, сябра адразу выпіў амаль палову пляшкі. Потым закурыў папяросу, сплёўваючы направа і налева, прамовіў. «Нічога. Ты гэта надта не бяры да галавы. Дадзім сабе рады і лорду дапаможам, а да Кручка трэба матку паслаць. Пойдзем да яе». Пераступілі парог. Шчур коротка расказаў маці Кручка пра здарэнне з яе. Бабулька хуценька апранулася і разам са шчуром пайшла з хаты. Развітваючыся, шчур наказаў мне. «Ты далёка не адыходзься. Калі ўсё параблю ў мястэчку, вярнуся да цябе». Шчур з'явіўся назаўтра ўвечары. Ужо быў п'яным, сардэчна прывітаўшыся са мной, вымавіў. «Так, браце, пачнём работу. Вырабім ім скуру». «Каму? Якую работу?» «Паўстанцам. Я ім, халера, ні адной групы не прапушчу. Усе пакладу. Толькі трымацца клёва». Мы сядзелі ў пакоі Кручка, яго сястра нешта рабіла на падворку. «Дзе Кручок?» – запытаўся ў шчура. «Павезлі ў віленскі шпіталь. Трэба будзе рабіць аперацыю. Матка Кручка паехала разам з ім. А дзе лорд?» «Адаслалі ў Вівянец, да следчага». «Пра якую работу ты казаў?» «Стоп. Тут шмат гутаркі. Трэба выпіць. Пасля растлумачу ўсё падрабязна». Мы выпілі бутэльку гарэлкі, і шчур пачаў казаць. Пакуль на мяжы працавалі нашы фартоўцы, ўсё было добра. Маё ўшанаванне. З'явіліся паўстанцы, ходзяць за некалькі грошаў, адзін у аднаго адбівае работу, адзін другога засыпае. Можна сказаць, не фартоўцы, а хамы. Машыністы ў іх таксама гады. З імі нават дзікія не хочуць знацца. Яны клікалі да сябе ў машыністы сума. Дык ён адказаў, што галодны будзе сядзець або жыдам ваду цягаць, чым са жлабамі справу мець. Тое самае сказаў і бульдог. Некалі перамытнік, то быў зух. А зараз Альфонс, гультай, альбо шпанюга. Зараз за пляшку гамеры паўстанец лепшаму хлапцу лязо ў бок всуне. Так яго зрабілі Кручку па намове Альфреда. І ведаеш, што я зараз прыдумаў? Я быў вельмі здзіўлены такой незвычайна доўгай для шчура прамовай і запытаўся ў яго. «Уласна і жадаю даведацца хутчэй, што ты задумаў». «Хачу паўстанцкія групы разбіваць і тавар забіраць. Калі гэтак доўга рабіць, купцы перастануць ім даваць тавар. Зразумеў? Як уведаеш, куды ідуць? Пра ўсё даведаюся ці ў машыністаў, ці ад хлопцаў з груп, ці сам высачу. Дам рады. Будзем крыць альбо тут, на паграніччы, альбо сама лепш у саветах». Шчур з усё большым запалам расказваў, як мяркуе весці работу. Паддакваючы, я ўлазіў у размову са сваімі заўвагамі. Незадоўга перад адыходам сябар вымавіў. «Пазбавілі чэрці нас добрых хлапцоў і працы. Але ж мы ім пакажам, па чым фунт перцу». Праз некалькі дзён з Вільні вярнулася маці Кручка. Яе сын памёр у шпіталі. І матка з дачкой выплакалі па ім усе вочы. Калі глядзеў на іх
Роспач мяне ахоплівала ўсё большая ненавісць да паўстанцаў. З нецярпеннем чакаў Шчура, але ён недзе прапаў. Я ўжо пачаў баяцца за перамытніка. Праз некалькі дзён ён прыйшоў. Радасна прывітаўся са мной. Даўно пайшла работа, але не хапала трэцяга хлапца. Трэба, каб яго не ведалі паўстанцы. Знайшоў? Знайшоў! Ездзіў за ім аж у Радашковічы. Хто гэта? Янка Грабар. Ты яго не ведаеш. Клёвы хлопец, надзейны і баявы, да любой працы здатны і не жмінда. Ведаеш, дзе я яго пакінуў? Для пачатку. Дзе? У Петруся філосафа. Сёння ўвечары прынесём сюды шмат розных рэчаў. Я буду жыць у мястэчку і ўсё выведваць. А вы тут. Трэба пагаварыць з маткай Кручка. Паклікаўшы бабульку, запыталіся ў яе, ці згодна трымаць нас у хаце, бо мы хочам адчыніць тут пункт. З радасцю згадзілася. Шчур жа паабяцаў добра ёй плаціць. Але ж я і так магу, прамовіла бабулька. Вы былі яго добрымі сябрамі. Жывіце, як у сябе дома. І пачала плакаць. Вы, мама, не плачце, адказаў Шчур. Яшчэ пажывём. Не трэба кідацца ў роспач. Прапала. А з пункта будзеце мець працэнты. Калі доўга шчасліва папрацуем, то збярэце гэльца на пасах. Я забыўся напісаць, што карос сабака Кручка загінуў падчас бойкі з паўстанцамі. Абараняючы свайго гаспадара, ён кінуўся на іх. Паразрываў рукі, ногі, твары. Аднак адзін з паўстанцаў, лежачы на падлозе, распароў яму знізу бруха. Таксама забыўся напісаць, што Юлік Вар'ят памёр у шпіталі ад сухот. Пра гэта паведаміў мне праз Шчура Пятрусь філосаф. Увечары разам са Шчуром прыйшоў новы сябра, Янка Грабар. Гэта быў мужчына сярэдняга веку, дастаткова моцны і вельмі спрытны. Меў светлыя валасы, якія наперадзе выпалі, і там утварылася досыць вялікая лысіна. Увесь час смяецца і прыплюшчвае уважлівыя шэрыя вочы. Яму магло быць гадоў 40. Часта паціраў далоні і казаў: «Пайшыло, першая катэгорыя». Сябры прынеслі 2 вялікія пакункі. Распакавалі мы іх на гарышчы, дзе мелі схованку і куды можна было, не будзячы маткі Кручка і Гэлю, лёгка залазіць па страсе, а пры небяспецы уцякаць ва ўсе бакі праз спецыяльна зробленыя для гэтага ў даху дзверцы. І скрозь паблізу рос лес. У пакунках было шмат усялякага адзення і шапак. Акрамя таго, знаходзіліся там розныя незразумелыя па прызначэнні прылады. Спарадкаваўшы ўсе рэчы, зрабілі нараду. «Зброі у нас мала», – прамовіў Шчур. 2 машыны на 3. Але заўтра будзе болей. Адкуль? – запытаўся ў яго. Адкуль? Шчур усміхнуўся і вымавіў. Сам даведаешся. Заўтра ідём на першую работу. Грабар пацёў рукі. Ну і пайшло. Першая катэгорія. Каго бяром? – запытаўся ў Шчура. Аленчукоў, – урачыста адказаў Шчур. Не можа гэтага быць, не паверыў яму. Каб мяне чэрці ўзялі. Дзе крыем? Пад мастом, насупраць вялікага сяла. Пойду туды з таварам. Адкуль ты пра гэта ведаеш? Я ўсё ведаю. Там праходзяць кожны 4-й і 5-й раз. І зараз павінны там ісці. А пра тое, што яны выходзяць раніцай у дарогу, я даведаўся ад аднаго блатняка. Можа, ад Ёскі гусяра? Ты яго ведаеш? Ведаю. Ад яго і пачуў. Але ж усе аленчукі ўзброеныя ходзяць, а ў нас толькі 2 машыны на 3. Таму і секанём іх найперш. Трэба здабыць зброю. Я ўжо ўсё абмазгаваў, вымавіў Шчур. Мы пачалі абмяркоўваць падрабязнасці заўтрашняга нашага налёту. Пасля развітаўшыся з намі, Шчур вярнуўся ў мястэчка, а я з Грабаром, лежачы на гарышча, перад сном размаўлялі пра ўсё на свеце. Вечар быў цёмны і ціхі, як і тады, калі першы раз пайшоў з Юзікам Трафідам за граніцу. Мы знаходзіліся на тым самым месцы, на якім я быў некалі. Толькі зараз не сидзеў у канале разам з гуртам перамытнікаў, а на плячах не было ножкі. Як я ўжо пісаў на пачатку гэтай аповесці, дарога там ішла па высокім насыпе, дзе ў адным нізкім месцы быў доўгі, на некалькі метраў адводны канал для вытоку вады падчас весновай паводкі. Аленчукі павінны былі ўвайсці ў канал і на нейкі час там схавацца, каб адпачыць.
Так рабіла кожная група, машыніст, якой вёў па гэтым шляху хлопцаў. Ведалі пра тое пэўна. Калі ўвечары прыйшлі туды перш за ўсё, уважліва агледзелі мясцовасць. Ад паморшчыны да нас цягнулася ўзараная вялікімі скібамі чорная ралля. З таго боку блізка ад канала схавацца было немагчыма. З другога боку насыпу, ад мяжы, вузкім клінам накіроўваўся ў поле на ўсход да граніцы луг. Тут таксама немагчыма было зручна схавацца, каб увесь час трымаць навоку ўваход канала. Тады вырашылі зрабіць наступнае. Па краях насыпу мы выкапалі дзве даўгаватыя канавы глыбінёй па 25 сантыметраў кожная. Я і грабар залеглі ад паморшчыны, а Шчур уладкаваўся ў канаве з боку граніцы. Пад намі знаходзіўся канал, а падняўшы галаву ўгару, мы маглі бачыць уваходы ў канал, што чарнелі на стромкіх берагах насыпу. Потым спраўдзілі, ці добра замаскаваліся. Сапраўды, ідучы ў напрамку да канала, нічога не маглі прыкмеціць на насыпе. Затым, залезшы ў канал, выкурылі па некалькі папярос і толькі тады занялі свае месцы. Як павінны былі дзейнічаць, мы дамовіліся раней. Час цягнуўся марудна. Мне шмат разоў здавалася, што чую крокі людзей, якія набліжаюцца да нас з боку паморшчыны. І нават, што бачу цёмныя абрысы, якія хістаюцца ў змроку, але заўсёды пазней упэўніваўся, што гэта падман. У правай руцэ я трымаў парабелум, у левай аборку, другі канец якой знаходзіўся ў Шчура. Калі паказаліся людзі, я павінен быў тузнуць адзін раз на сябе, а калі б тыя залезлі ў канал, тройчы моцна пацягнуць. Тады б Шчур, скокнуўшы ўніз, уключыў бы ліхтарык і свяціў ім усярэдзіну, а грабар павінен быў паўтарыць усё гэта толькі з нашага боку. Далейшы працяг аперацыі абдумалі да дробязей, і кожны добра ведаў, што яму належыць рабіць. Я і Шчур павінны былі захоўваць маўчанне і адгукацца толькі ў надзвычайным выпадку, змененымі падробленымі галасамі, кароткімі воклічамі. Гэта асабліва датычылася Шчура, які знаходзіўся на легальным становішчы і мог без перашкод, жывучы ў мястэчку, здабываць усялякую патрэбную нам інфармацыю. На Шчуру была куртка з настаўленым каўняром і капелюш з нізка насунутымі на вочы вялікімі палямі. Свой твар ён упрыгожыў магутнымі рыжымі вусамі і таму выглядаў вельмі пацешна. А гледзячы на яго, хацелася рассмяяцца. Я ж меў наклееныя чорныя вусікі. Час ідзе. Ляжу ў схованцы каля грабара і, павярнуўшыся тварам да паморшчыны, думаю пра рознае. Непадалёку адсюль, бліжэй да граніцы, знаходзіцца капітанская магіла. Падымаю галаву і праз насып гляджу ў бок мяжы. Аднак нічога не магу заўважыць у змроку, які шчыльна ахутаў нас. Дзесьці брэша сабака. Стараюся вызначыць, дзе. Там хтосьці ідзе. У паморшчыне гараць агеньчыкі, іх некалькі. Калі даўжэй узіраюся, здаецца, яны перасоўваюцца. Прымушаю сябе не глядзець, паколькі цемра потым гусцее і цяжка штосьці заўважыць на мясцовасці. Сплываюць хвіліны, квадры, гадзіны. Няма нікога. Паглядаваю на фасфарычныя стрэлкі. Хутка 11. Тады чую нейкі невыразны звон, нібыта стук па каменю абцасам. Зірнуў управа і пачаў прыслухоўвацца. Падалося, што чую тупат крокаў. Потым усё сцішылася. Зноў хібіў. А можа, сёння яны ўвогуле не пойдуць, альбо вырушылі іншым шляхам. Раптоўна ўсё выразней чую лёгкі шоргах ад крокаў. Ідуць, думаю радасна. Сапраўды ідуць. Тулавам прыціскаюся бліжэй да зямлі, галаву падымаю над насыпам і стараюся ахапіць зрокам мясцовасць, якая знаходзіцца справа ад мяне і патанае ў сутоннях. Аднак такую змрочную ноч найлепшы паслугач слых. І цяпер я штораз выразней з ней адрозніваю крокі людзей. Штурхаю грабара ў бок локцем і руляй парабелама паказваю ў цемру, адкуль чую крокі. Ён доўга прыслухоўваецца, а потым сцвярджальна ківае галавой. Падрыхтоўвае ліхтарык і нож. З ножом у руцэ будзе абшукваць аленчукоў. Ужо вельмі выразна чую крокі. Тады цягну адзін раз за шнурок, Шчур злёгку адказвае мне, не спіць.
а крокі ўсё бліжэй. Ведаю, гэта не зялёнкі. Да граніцы адсюль значны кавалак адлегласці, і трымаюцца яны гуртам, а зводдаль ад мяжы не паводзілі б сябе гэтак ціха. Гэта ці аленчукі, ці іншыя перамытнікі. Нечакана ў 10 кроках ад мяне выразна бачу постаць, якая ўзнікае з цемры. За ёй сунуцца наступныя. Каб перамытнікі не заўважылі мой твар, нахіляю галаву ўніз. Іх 5. Падыходзяць да насыпу. Спыніліся паблізу канала. Доўга стаяць нерухома, а потым адзін з тых хутка ўзбег на насып і перайшоў яго на іншы бок. Я не чакаў гэтага. Што такое? Можа, увогуле не пойдуць у канал? Пазіраю на астатніх 4 чалавек, на ўваход у канал, вакол цішыня. Можа, хочуць разведаць другі бок насыпу і канал? Думаю, і не памыляюся. Праз пэўны час заўважаю, як у некалькіх кроках ад мяне з канала паказалася істота з шэрым прастакутнікам ножкі на спіне. Чую ціхае цыц-цыц. І 4 цёмныя постаці накіроўваюцца ўніз праз насып да ўвахода. Адразу все. Сэрца хутка з радасцю б'ецца, скача ў грудях. Всё атрымалася выдатна, як мы і прадбачылі. Нізка нахіляючыся, аленчукі адзін за адным залазяць у канал. Тады я моцна тройчы тузаю аборкай, і шчур скоквае на ногі. Зрабіўшы некалькі скокаў, знікае за насыпам. З нашага боку грабар скокнуў уніз, а я збег за ім. Амаль адначасова каля 2 выйсцяў бліснулі электрычныя ліхтарыкі, залілі сцены яркімі прамянямі. У той жа момант прагучаў спакойны, халодны, упэўнены ў сабе голас грабара. Ручкі ўгору. 1, 2, а не мор-мор. Першая катэгорыя. Ого, чамусьці падумаў я, дык вось ты які. Грабар засвяціў свой ліхтарык і з бліскучым ножом у правай руцэ пайшоў, нахіліўшыся ўперад. Шырока раскінуўшы курткі, каб закрыць выйсце з канала, я са шчуром усцяж свяцілі ўсярэдзіну. Рабілі так, каб не было здалёк відаць бляскаў ліхтарыкаў. Грабар абшуквае першага з краю, пазнаю Альбіна. З яго кішэні грабар выняў рэвальвер, запасныя магазіны і нешта яшчэ, што здалёк я не змог заўважыць. Усё гэта ён хавае ў сваёй кішэні. Потым аглядае наступнага, Адольфа. Таксама ўсяго абмацвае, выварочвае кішэні і забірае зброю. Наступны быў Альфонс, за ім Амброжык. І нарэшце Альфред. Перамытнік нешта сказаў грабару. Я не пачуў, што. У адказ прагучаў голас грабара. Якім правам? А гэткім, што мне гэтак падабаецца. Разумееш? А як захочацца, выб'ю табе зубы, альбо касу ў боку заганю. Понял? Грабар скончыў абшукваць аленчукоў, пасля загадаў ім: «Скідвайце ножкі, хутка, бо я падганю». Зараз ужо грабар атрымаў у левай руцэ ліхтарык, а ў правай зараджаны парабелам, які забраў у Адольфа. Браты скінулі з плячэй ножкі, тады грабар голасна загадаў: «А зараз марш за граніцу, гуськом, адзін за адным. Я буду ззаду. Хто азірнецца, атрымае пілюлю для ачышчэння сумлення. Вылазь, пайшлі. Першая катэгорыя». Шчур, пагасіўшы ліхтарык, адсланіў ім выйсце. Аленчукі вылезлі па адным і накіраваліся ў поле. Грабар пакрочыў за імі. Шчур забраўся ў канал і пачаў выкідваць адтуль ножкі. Яны былі дастаткова цяжкія. Я пачаў іх звязваць па 2 за раз. 2 грабару, 2 мне, а шчуру, які быў слабейшы за нас, пакінуў 1 ножку. «Мурова, ён іх апрацаваў», — шэптам сказаў я шчуру. «Гэта старая фірма, Жыган. Ведаю, каго да такой работы браць. Такіх, як ён, на паграніччы мала». Хутка пачуліся лёгкія крокі, і з насыпу збег грабар. «Дзе ты іх пакінуў?» — запытаўся шчур. «Паўкіламетра іх вёў, можа, да самай граніцы. Я тут месцін не ведаю. А пасля паціху взад. Як я Петру да самай Масквы памаршыруюць. Думаюць, што крочу следам». Мы вярнуліся на мяліну. На падстрэшшы пры свеце ліхтарыка грабар пачаў выкладваць адабраныя у аленчукоў рэчы. Там было 5 рэвальвераў, 3 парабелумы і 2 наганы, 5 ліхтарыкаў, шмат набояў і запасных абоймаў. Акрамя гэтага некалькі партманетаў.
Шчур пачаў іх правяраць. Там было шмат польскіх і савецкіх грошай. Былі даляры і стэрлінгі. Ніякіх дакументаў не было. Асабістых пасведчанняў перамытнікі ў дарогу не бяруць. «Ведаеш што?» – прамовіў Шчур. «Палову грошай аддамо матцы Кручка, а палову адашлем лорду Вострог. Яны праз іх пацярпелі. Хай хоць гэта скарыстаюць. З паршывай авечкі, абы клок воўны», – вымавіў Грабар. «А нам застанецца тавар і зброя». Мы пачалі распакоўваць ножкі. Тавар быў дарагі. Лакеркі, шаўро, перламутравыя французскія гузікі, батыст, шаўковыя панчохі. Усё самага лепшага гатунку. «Ну і ну, добры куш сарвалі», – прамовіў Шчур. «Дзе ты іх апыліш?» – запытаўся ў яго Грабар. «Халера яго ведае. Ёсць дзе прадаць, але трэба шмат страціць». Тады мне ў галаву прыйшла адна думка. «Ведаеш што?» – сказаў Шчуру. «А можа паспрабуем занесці тавар да бамбіны? Яна даўно ўжо на волі, а свае справы завязала». «Добрая парада», – адгукнуўся Шчур. «Тут трэба аддаваць за палову кошту. А там мы яшчэ 100% заробім. Возьмем 8-10 разоў больш, чым тут». «Ну і таго», – мергануў мне вокам. «Убачыш сваю бамбусю? Добра, што ты яе прыгадаў». Вырашылі, скарыстаўшы цёмныя ночы, назаўтра аднесці за мяжу адабраны Валенчукоў тавар. Шчур пайшоў у мястэчка, а я і Грабар засталіся на меліне. Вось і скончылася чарговая частка. Спадзяюся, з такім спосабам, якім я сёння чытаў, можна слухаць. Таму што іншы спосаб, пакуль не прыйдуць запцацкі, мне не свеціць. Што ж, да пабачэння, даражэйкія, да новых сустрэч.